Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры. На календары 22 снежня. І далей у выпуску. Канцэрт каляднай музыкі ў джазавай апрацоўцы ў Мінску. Закрыццё форуму класічнай музыкі ў Гомелі. Лекцыі пра гісторыю беларускага партрэту ў нацыянальным мастацкім. Інтэрв'ю з мастацкім кіраўніком ансамбля «Хвілінка» пра ўдзел у падрыхтоўцы дзіцячага еўрабачання і 25годдзя калектыву. На пачатку тыдня ўручылі першую нацыянальную кінапрэмію Беларусі. У Доме кіно назвалі лепшыя беларускія стужкі іх стваральнікаў у 20 намінацыях. І гэтымі днямі ў Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў, які выступіў як адзін з суарганізатараў прэміі, можна паглядзець стужкі-намінанты і лаўрэаты гэтага конкурсу. Заўтра глядзіце тут фільм «Унутры сябе» Сергея Талыбова, а таксама задавайце свае пытанні творчай групы. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых корэспандэнтаў. Владимир Слободчык прадставіў сваю скульптуру «Прысвячэнне паэту». Яе прэзентавалі на адкрыцці культурнай прасторы прадюсерскага цэнтру «Спамаш». Действительно, надо начать со слов нашего классика Владимира Короткевича. Каждый человек носит свое небо с собой. Его книги переведены на десятки языков мира, и в каждой строчке написаны им любовь к белорусской земле, к нашей родине. И хочется верить, дорогие друзья, что эта любовь есть у каждого из вас. На открытии выступили Алена Ланская и маленькие выхованцы. Галоўная ідэя стварэння цэнтру – зрабіць беларускую музыку вядомай на ўвесь свет. Здесь полный курс, цикл выращивания профессионала-артиста. Начиная от детской студии, с хорошей звукозапиской, своей режиссерской студии, которая воплощает идеи и делает масштабные проекты, и подбором артистов, продюсированием артистов. Ну, кроме того, надо сказать, что именно здесь сейчас появилась возможность реализоваться поэтом, композитором, аранжировщиком. Акрамя комфортных кабінетаў для заняткаў харэаграфіяй і музыкай, у новым будынку ёсць самая сучасная гуказаписывающая студия. Я могу поставить микрофон здесь, артист будет там, и в результате я запишу, это будет хорошо. Звук не окрашивается. Понимаете, можно эффективно использовать всю площадь студии. Это позволяет не просто писать артиста, а писать артиста в реальном, хорошо звучащем окружении. Это очень ценно. Это по-настоящему ценно. У цэнтры дзеці займаюцца сальфеджио, харэаграфіяй, вакалам. Для вучняў праводзяць майстар-классы зоркі беларускай і зарубежнай эстрады. У детей очень насыщенная творческая жизнь и концертная жизнь, и съемки у нас постоянно, и завтра у нас аж 3 концерта. Высокі ўзровень тэхналагічнай базы падмеціў і міністр культуры Рэспублікі Беларусь Юрий Павлович Бондар. Все это, конечно, вселяет надежду на то, что в этих условиях мы вырастим новые таланты для нашей страны, которые будут являться будущим нашей белорусской культуры, прославят нашу страну на мировом, международном уровне. Уже у цэнтра есть традиция здороваться за руку с памятником каля будынку. Работники спадзяюцца, что добрых звычаяў у іх будзе яшчэ больш. На сцэне канцэртнай залы «Верхні горад» заўтра святочны канцэрт «Калядны джаз». Праграму выканае аркестр «Мінск Класік» пад кіраўніцтвам Максіма Расохі. У гэты нядзельны вечар аркестр прапануе паслухаць казкі венскага лесу, убачыць чароўную блакітную поўню, пачуць калядную застольную песню, але з джазавым настроем. Разынкай канцэрту стане выкананне першага джазавага сачынення беларускай музыкі. Гэта джаз уначы 1940 года з рэпертуару першага дзяржаўнага джаз-аркестра БССР. У перадкалядную нядзелю беларуская філармонія запрашае на канцэрт адмысловай святочнай музыкі «Christmas Voices».
джаз. На сцэну выйдуць два добра вядомыя публіцы калектывы. Заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь вакальны ансамбль «Камерата» і арт-група «Беларусы». На телеканале «Беларусь-3» новы выпуск проекта «Майстры и кумиры». У кинозалу Белтелерадиокомпании до ведучай Марыны Драгиной завітае народная артыстка Беларусі Татьяна Мархель. Падчас прагляду архіўных кадраў з фонду Белтелерадиокомпании яна падзеліцца сваімі ўспамінамі пра ролі, пра тэатр і крыху пра асабістае. Заўтра о 11:55. Что-то мне вспомнился. Купалы я от вас далёка, а хоть дасть мне доля в домовине месца, устане тень земли мой, на крыш обопреться, и у той бок глядзеце будзе век нязводна, где ляжаць загоны Беларусі роднай. Апошні раз у гэтым годзе ў Нацыянальным мастацкім музеі Беларусі можна наведаць лекцыю з цыклу ў рамках выставачнага праекта «Сучаснікі 20-го. Стагоддзя беларускага партрэту». Яны прысвечаны эвалюцыі жанру партрэту ў мінулым стагоддзі. Тэма заўтрашняй лекцыі «Сталін у беларускім выяўленчым мастацтве». Прачытае яе прафесар, доктар гістарычных навук Александр Гужалоўскі. Дарэчы, перад кожнай лекцыяй можна паслухаць 15-хвілінны аповед пра адзін з партрэтаў выставы. Магілёўскі касцёл у небазяцці Найсвяцейшай Панны Марыі ад заўтра запрашае на цыкл канцэртаў арганнай музыкі. Да новага года запланавана 3 такіх выступлення. 23 снежня сваю праграму выканае дуэт Дзіны Іхінай і Дзяніса Маханькова. Гэта выпускнікі Санкт-Петербургскай кансерваторыі, лаўрэаты міжнародных конкурсаў. У праграме музыка Баха, Нівера, Сен-Санса і іншых. Усе канцэрты будуць прысвечаны калядам і Новаму году. Заўтра ў Гомелі завершыцца 4-й форум класічнай музыкі «Усход-Захад». Ён распачаўся ў абласным цэнтры ў пачатку снежня. Апошні 3-й канцэрт «Фартэпіянны бляск» пройдзе на сцэне Гомельскага каледжа мастацтваў імя Сакалоўскага. У праграме прымуць удзел адразу 6 салістаў-піяністаў на чале з народным артыстам Беларусі Ігорам Алоўнікавым. Упершыню на гомельскай сцэне прагучаць адразу 4 двайных фартэпіянных канцэрты. Мастацкім кіраўніком форума і аўтарам яго ідэі з'яўляецца галоўны дырыжор гомельскага сімфанічнага аркестра Мурат Асуіл. Знаёмы сюжэт казкі Гофмана на новы лад у лядовым шоу «Шчаўкунок» і «Баладар Цемры» можна наведаць у Віцебску. Гэта не класічны варыянт вядомага сюжэта. Музыку Пятра Чайкоўскага працавалі ў рок-стылістыцы і суправадзілі відэаінсталяцыямі, а акцёраў паставілі на канькі, што атрымалася ў каманды пастаноўшчыкаў заўтра ў лядовым палацы Віцебска. Прэм'ерны праект гэтага сезона «Архітэктура Беларусі» заўтра будзе прысвечаны ратушы ў Чачэрску Гомельскай вобласці. Унікальны аб'ект палескага драўлянага дойлідства, у якім змяшаліся 3 архітэктурныя стылі. Адна з 5 ратуш нашай краіны і, верагодна, адзін з цэнтраў масонства на Беларусі. Якія яшчэ сакрэты хавае гэты будынак у стылі аптычнай ілюзіі, глядзіце заўтра ў 20 гадзін. Дакладная дата пачатку будаўніцтва Чачэрскай ратушы сучасным гісторыкам невядомая. Як мяркуецца, першая гарадская адміністрацыя была пабудавана на тым жа месцы ў 1511 годзе, адразу пасля атрымання горадам права на самакіраванне. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Група аўстралійскіх бабуль вырашыла прысвяціць сябе балету. Спачатку заняткі для іх былі вясёлым баўленнем часу, але неўзабаве сталі сур'ёзным захапленнем, ды яшчэ і карысным для здароўя. Хто ў дзяцінстве марыў займацца балетам, той зразумее запал гэтых аўстралійскіх бабуль. Увасобіць мару ў жыццё яны змаглі толькі ў сталым узросце. Але, нягледзячы на гэта, з энтузіязмам спасцігаюць тонкасці балетнага мастацтва. У кожнай з нас зараз ёсць ружовыя балетныя пуанты. Мы і падумаць не маглі, што нам такія спатрэбяцца. У мінулым годзе Квінслендскі універсітэт і балет Квінсленду правялі даследаванне і высветлілі, што заняткі балетам карысныя для пажылых людзей. Гэта і натхніла аўстралійскіх бабуль хадзіць у танцавальную студыю. У танцавальную студыю прыходзяць 30 жанчын. Нядаўна танцоры балета Квінсленду напісалі ім ліст, натхняючы іх займацца далей. Самі пажылыя балярыны плануюць займацца да тых часоў, пакуль не выступяць з прафесійнымі танцорамі.
У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў Беларусі адкрыўся вялікі навагодні праект, які складаецца з 3 фотавыстаў. Першая, калі ёлкі былі вялікімі, дэманструе шчырыя фатаграфіі сямейных альбомаў і архіваў беларускіх фотографаў, мастакоў і проста аматараў мастацтва. Другая, про ёлкі, аб'яднала творчыя работы вядомых беларускіх майстроў на навагоднюю тэму. А трэцяя, калядныя паштоўкі з калекцыі Дмітрыя Сярэбрынікава, распавядае пра больш чым 100гадовую традыцыю віншавання родных і блізкіх з дапамогай паштовак. Экспазіцыя працуе да 19 студзеня. Прэм'ерны спектакль гэтага года заўтра можна наведаць у беларускім дзяржаўным музычным тэатры. Фарсавая камедыя Брэндана Томаса «Здрасце, я цётка Чарлі» ці «Цётка Чарлі» да сёння адна з папулярнейшых п'ес для пастаноўкі ў тэатрах. У рускамоўную тэатральную прастору гэты твор у 1973 перанеслі кампазітар Оскар Фельдсман і паэт Роберт Раждественскі. Менавіта гэты матэрыял выкарыстала Ганна Маторная, калі ставіла спектакль на сцэне мінскага музычнага. Сёлета шоу-тэатр «Хвілінка» Тацяны Пановай адзначае 25гадовы юбілей. Пра ўдзел ансамбля ў падрыхтоўцы дзіцячага еўрабачання ў Мінску, а таксама пра творчыя планы ў інтэрв'ю. Здравствуйте, Татьяна. Юбилейный для «Хвилинки» год, наверное, для многих белорусов запомнится детским Евровидением, а ваш коллектив принимал непосредственное участие в подготовке этого конкурса. И, наверное, то, что выбор пал именно на вашу творческую команду, подчеркивает, что коллектив признан, уважаем и любим. Осознать то, что пригласили именно нас, это, конечно, была огромная честь. Мы были статистами, выучили все композиции 20 стран. Для детей это была сумасшедшая школа. Они понимали, что они один в один должны идти с оригиналом, в копию, потому что на них делался свет, на них делался звук, на них делалась техническая основа сцены. Отстраивалось практически все то, во что очень комфортно и уютно мы должны были поставить потом те делегации, которые приехали в качестве конкурсантов. Поэтому школа Евровидения, которая проходила у нас в Минске, была и огромной честью, и действительно в прямом смысле слова большой школой, доверием, наверное, и в силу доверия первым поздравлением. А «Хвилинки» только 25 или уже 25? Я скажу, что если нам уже 25, мне надо собирать вещи и уходить на пенсию. Потому что тот человек, который живет тем, что было вчера, можно сказать, что на этом он заканчивает. А когда ты работаешь с детьми, и ты заканчиваешься, то считай, что ты сразу выпустил все, что ты имеешь в руках. Потому что дети – это тот собеседник энергетический, который откровенно тебя чувствует. Поэтому, естественно, «Хвилинки» только 25. И это абсолютно правильно педагогически для тех, кому только 7 или 8 у меня в коллективе. Поэтому, естественно, у них путь впереди. Но собственные авторские методики подготовки юных артистов наверняка существуют. Во-первых, могу сказать, что у меня абсолютно своя авторская методика по эстрадному вокалу. Я работаю во многом по сету Риксу. Это вокальный тренер Майкла Джексона, Мадонны. И есть определенные фишки вокальные, которые, кстати, очень здорово работают на раскрепощенность, на умение осознавать свое тело, свой аппарат, свой голос, выстроить свою систему ценностей при подготовке к выходу на сцену. Я стараюсь пропускать через ум ребенка те знания, которые я закладываю через авторскую свою методику. Поэтому это сет Рикс, это однозначно классическая основа, заложенная по вокалу. У меня дети, естественно, поющие, естественно, танцующие, потому что они понимают, что они делают, для чего они это делают, и что самое главное, им это нравится, то, что они делают. Конечно, 25 возраст сравнительно молодой, с учетом того, что воспитанники «Хвилинки» подрастают, и состав, соответственно, обновляется, и он детский. А как же удалось за столь юный возраст добиться авторитета в музыкальных кругах, уважения и доверия к себе со стороны телевидения, знаковых персон белорусской эстрады, престижных конкурсов? Первое, нужно верить в то, что ты делаешь. Второе, я никогда не пользовалась ни чужими именами, ни чужими наработками. Я всегда делала то, что делаю только я. Вот когда есть в тебе эта смелость, тогда у людей, не случайных в искусстве, есть смелость и желание это признавать. Третье, если бы мы, любя работу, не отдавали кучу времени, не глядя на часы, этой работе, наверное, наши бы дети не ценили бы это так, как они ценят, и не старались бы максимально вобрать те знания в те рамки, в которые иногда поставлены. Например, за 25 лет у нас было 7 елок страны. Не случайно на юбилейном концерте у нас гостем был Владимир Радивилов,
главный Дед Мороз страны. Очень многие концерты складываются как конструктор, не секрет. И когда у детей есть наработки, это дорогого стоит. Уважение и в шоу-бизнесе страны, и в среде музыкальной культуры. Приятно слышать, что оно есть. Мы очень им дорожим. Но, наверное, самое главное – оставаться преданным тому, что ты делаешь. Мы стараемся все делать для того, чтобы нам задавали такие вопросы, какие я сейчас услышала. Спасибо, Татьяна. Хвилинку еще раз с юбилеем и ждем следующего. Спасибо. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.